На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Мае ўсім вітанні. Сёння 10 верасня гэтым разам распавядзем, якой пастаноўкай адкрые новы сезон Магілёўскі абласны драмтэатр. Завітаем у Маскву на выставу, прысвечаную сям'і Мікалая II. Агучым праекты, якія варта паглядзець на «Беларусь-3». А напрыканцы пагаворым пра праграму фестывалю «Белая вежа» тэатральна-музычным крытыкам Надзеі Бунцевіч. І гэта далёка не ўсё, што мы падрыхтавалі для вас. Заўтра у Белдзяржфілармоніі іспанскіх артыстаў прыме заслужаны калектыў Беларусі, вакальны ансамбль «Камерата». Канцэрт пад назваю «Фарбы Іспаніі», тэатр фламенка і джаз-бэнд у гасцях у «Камерата». Прымеркаваны да адкрыцця пасольства Беларусі ў Іспаніі. Дарэчы, сёння у Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва ў межах праекта «Беларусь-Іспанія. Крокі насустрач» адкрылася выстава мастачкі з Мадрыда Аіксы Партера і беларускага аўтара Алены Толабавай. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. 100 розных страў прапанавалі на фестывалі «Тбілі-Соба» у рамках Дзён культуры Грузіі ў Беларусі. Гэтыя стравы 12 грузінскіх рэгіёнаў, канатная дарога цераз Свіслач, селфі-вышка ў сэрцы сталіцы і грузінскія танцы да самай ночы. Найбольшым сюрпрызам стаў канцэрт легенды сусветнага джаза Ніно Катамадзе. Сёння Тбілі-Соба – гэта свята нашай культуры, і вы ўбачылі ўсё самае лепшае, што ёсць у нашай краіне. Песні, танцы, віно і ежа. А гэта значыць, што нашы адносіны будуць развівацца і выйдуць на яшчэ больш высокі ўзровень. Единственное мероприятие, когда вот задумайтесь, вообще уникальное мероприятие, когда День города другой страны празднуется у нас. То есть такого нет вообще нигде в мире. То есть Тбілі-Соба – это День города Тбілісі. Летась Тбілі-Соба сабрала каля 50 тысяч наведвальнікаў. Сёлета на культурным свяце Грузіі ў верхнім горадзе пабывалі 80 тысяч мінчан і гасцей сталіцы. Прэм'ерай спектакля «Жоўты пясочак» адкрые 131-й тэатральны сезон Магілёўскі абласны драмтэатр. Паказы адбудуцца 14-16 верасня. Пастаноўку паводле твора Васіля Быкова ставіць маладая рэжысёр, студэнтка Расійскага дзяржінстытута сцэнічных мастацтваў Каміля Хусаінава. Яна ў сакавіку бягучага года з артыстамі Магілёўскага тэатра стварыла эскіз спектакля ў межах майстэрні маладой рэжысуры 13-го міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт». Беларускі тэнар Павел Пятроў стаў пераможцам прэстыжнага міжнароднага конкурсу «Апералія-2018». У фінале творчага спаборніцтва журы аддало 27-гадоваму спеваку першае месца і прыз Пласіда Дамінга Ферэра, лепшаму выканаўцу сарсуэлы. Гэткім жа прызам ушанаваны і партугальскі выканаўца Луіс Гомес. Міжнародны конкурс маладых выканаўцаў «Апералія» чвэрцьстагоддзя таму арганізаваў і узначаліў маэстра Пласіда Дамінга. Нядаўна ў Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы адбылася прэзентацыя кнігі Тамары Бунта «Чароўны кошык», што выйшла сёлета ў выдавецтве «Мастацкая літаратура». Ілюстрацыі да кнігі стварыла вядомая айчынная мастачка Аксана Аракчеева. Новы зборнік пісьменніцы Тамары Бунта склалі 15 апавяданняў, героямі якіх з'яўляюцца сучасныя дзеці з іх радасцямі і крыўдамі, перамогамі і расчараваннямі, пошукамі і стратамі. Кніга разлічана на дзяцей малодшага школьнага ўзросту. Акадэміку Атраховічу, якога большасць ведае як народнага пісьменніка БССР Кандрата Крапіву, прысвечана праграма «Запіскі на палях». Глядзіце выпуск «Кандрат Крапіва. Чалавек, які смяяўся» заўтра ў 12 гадзін 50 хвілін на «Беларусь-3». Гумар дапамагае ўтрымацца на нагах, калі само жыццё смяецца над чалавекам. Пагартайце як ілюстрацыі біяграфіі айчынных класікаў Кандрата Крапівы у тым ліку. На пачатку кастрычніка ў межах 8-га міжнароднага форуму тэатральнага мастацтва «Тэ-арт» пройдуць паказы харэаграфічных спектакляў «Жніво» і «40». Пастаноўкі прывозіць польскі тэатр танцы, унікальнасць якога ў спалучэнні харэаграфіі і драматычнага мастацтва. 8 кастрычніка на сцэне сталічнага дома афіцэраў спектакль вядомага нарвежскага харэографа і рэжысёра, члена гільдыі пісьменнікаў Нарвегіі Джо Стрэмгена «40». А 9-го пакажуць «Жніво» ў пастаноўцы Ігора Гашкоўскага. Да канца бягучага месяца ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага можна наведаць выставу «Балет, балет, балет», прысвечаную
слыннай балерыне 20-го стагоддзя Галіне Уланавай. У экспазіцыі прадстаўлена каля 70 твораў жывапісу, графікі і скульптуры, якія мовай выяўленчага мастацтва распавядуць пра Уланаву і яе ўнёсак у развіццё балетнай школы. Аўтары праекта з'яўляюцца членамі таварыства перасоўных мастацкіх выстаў 21-го стагоддзя Санкт-Петербург. Большая частка жывапісных работ створана пецярбургскім мастаком Васілём Братанюком. На натурнай пляцоўцы кінастудыі «Беларусьфільм» у Смалявіцкім раёне здымаецца гістарычная драма з рабочай назвай «Пакуль будзе неба» пра лёс Янкі Купалы. Кастынг акцёраў на ролю дарослага паэта завяршыўся. Рэжысёр-пастаноўшчык Владзімір Янкоўскі вызначыўся з тым, хто, на яго думку, мусіць сыграць класіка айчыннай літаратуры ў сталым узросце. Аднак імёны дагэтуль не называюцца. Акцёраў зацвердзіць мастацкі савет, які адбудзецца напрыканцы верасня. 20 верасня ў кіназале музея гісторыі беларускага кіно адбудзецца паказ конкурснай праграмы міжнароднага фестывалю кароткаметражнае кіно «Трэці Open Air Short Film Festival». Працягласць усіх стужак не больш за 5 хвілін. Работы не абмежаваныя ні тэмай, ні жанрам, ні фарматам. На сёлетні форум было даслана 506 фільмаў з 89 краін свету. У конкурсную праграму трапіла 14 карцін з 12 краін. Фільмы будзе ацэньваць беларускае журы, у склад якога ўваходзяць маладыя айчынныя рэжысёры і кінакрытыкі. А зараз прыспеў час звярнуцца да цікавых навінаў замежжа. У Маскве праходзіць выстава, якая распавядае пра жыццё сям'і Мікалая II. Сярод экспанатаў асабістыя рэчы, фотаздымкі, дакументы. Пацікавімся экспазіцыяй і мы. У кабінеце адной з заснавальнікаў дзяржаўнага гістарычнага музея ў Маскве упершыню адкрытым для наведвальнікаў размясцілася невялікая экспазіцыя асабістых рэчаў імператара Мікалая II. Мініяцюрнае фота юнага цара, 20гадовы цэсарэвіч, здымак зроблены за 7 гадоў да ўступлення на прастол. У кутку алтограф Нікі, так яго звалі ў блізкім крузе. До революции существовала такая традиция подарить портрет. Это когда вы в знак внимания к другому человеку присылаете свою фотографию со своим автографом. Сярод экспанатаў рэдкі непарадны здымак дачок імператара. Фота зроблена падчас прагулкі ў лесе. У руках сясцёр кошыкі з грыбамі. А гэта іх падручнікі французскай мовы, размаляваныя каляровымі алоўкамі. Если их так листать, ты понимаешь, что, в общем, да, в первую очередь это, конечно, дети. Какие-то картинки, подчеркивания, комментарии, шутки, раскрашивания. Апошнія 1,5 гады Раманавы жылі пад арыштам. З царскага сяла іх выслалі на Урал у Табольск. Захавалася меню апошняга дня знаходжання сям'і ў гэтым горадзе. Гарохавы суп на сняданак, галубцы з рысам на абед. Гэта быў яшчэ перыяд часовага ўрада. Пасля прыходу бальшавікоў у нейкі момант Александра Фёдоровна не магла больш нічога есці і кармілася адной макаронай. 23-й міжнародны тэатральны фестываль «Белая вежа» распачнецца ў Брэсце ўжо заўтра. У форуме возьмуць удзел драматычныя, лялечныя, пластычныя, таксама дзіцячыя юнацкія тэатры з 10 краін свету. У праграму ўключана 26 спектакляў ад 25 калектываў. І заўтра публіцы будуць прадстаўлены рэвізор тэатра імя Янкі Купалы, харэаграфічная пастаноўка узорнага тэатра студыі «Паралель», «Нашае жыццё», «Вялікі сцэнарый» і монаспектакль брытанца Піпа Отана «Маргарет». Яшчэ больш пра фестывальныя мерапрыемствы даведаемся напрыканцы навінаў культуры. Беларуская карціна «Не гульня» ушанавана спецыяльным прызам музея перамогі на 15-м міжнародным фестывалі ваенна-патрыятычнага фільма «Валакаламскі рубеж». Дыплом за памяць аб героях Вялікай айчыннай вайны і памятны падарунак уручаны нашаму рэжысёру Ігору Пашкевічу. Урачыстая цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў адбылася у Валакаламску напрыканцы жніўня. Стужка «Не гульня», створаная на нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» і прысвечаная стагоддзю ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь, выпушчана ў 2018 годзе. Заўтра ў вечаровым эфіры меламанам прапануецца канцэрт амерыканскага гітарыста, спевака і кампазітара Квенціна Мура, што прайшоў у межах фестывалю «Залаты шлягер-2017». Сусветныя хіты ў шчырым выкананні Мура ствараюць неверагодныя эфекты, кранаюць літаральна да глыбіні душы. Адчуйце гэта заўтра ў 22:45 на тэлеканале «Беларусь-3». Found the bottom of the bottle's always dry.
У сталіцы ў межах праекта «Лістапад. Калекцыя» да 12 верасня можна паглядзець прыгодніцкую камедыю «З Неаполя з любоўю». Гэта другая рэжысёрская работа вядомага неапалітанскага коміка і камедыёграфа Джанлукі Ансанеллі. У 2016 годзе на фестывалі італьянскае кіно стужка была ўшанавана узнагародамі ў шэрагу намінацый, у прыватнасці лепшая рэжысура, лепшы акцёр, лепшая актрыса і іншых. Фільм здымаўся на неапалітанскіх вуліцах пры ўдзеле мясцовых жыхароў і з'яўляецца своеасаблівым турыстычным кінагідам па горадзе. Як мы казалі раней, заўтра ў Брэсце стартуе 23-й міжнародны тэатральны фестываль «Белая вежа». Паказ спектаклю адбудзецца на 8 мовах і будзе суправаджацца субтытрамі. Больш пра праграму форуму, а таксама яго ўдзельнікаў у нашай наступнай размове. Вітаем вас. Фестывалю «Белая вежа» ў гэтым годзе 23. Што адрознівае яго ўсе гэтыя гады ад іншых тэатральных форумаў? Увогуле, любыя фестывалі, а тым больш не ў сталіцы, а дзесьці па-за яе межамі. Гэта падзея нумар 1, таму што развівае яшчэ і сам гэты рэгіён. І вось Брэст адразу неяк вылучыў сваю лінію. Фестываль пачаўся яшчэ ў 96 годзе, і яны ўзялі такі кірунак у першую чаргу глядзець, што робіцца у былых саюзных рэспубліках. І, зразумела, на фоне яшчэ і захада. У праграме пазначана 26 спектакляў ад 25 калектываў з 10 краін свету. А ці можна за 5 дзён паглядзець усе іх? Крытыкі, запрошаныя, экспертны савет, падзяляюцца. Хтосьці глядзіць адзін спектакль, хтосьці глядзіць другі. Я звычайна намагаюся, калі ёсць такая магчымасць, хаця б частку паглядзець аднаго, другого, каб мець абсалютна цэльную карціну. І справа ў тым, што фестываль жа ён жа не толькі для крытыкаў робіцца. Ён робіцца для наведвальнікаў, для саміх жыхароў Брэста, для гасцей Брэста, і кожны можа абраць штосьці сваё. Як вы лічыце, ці апраўдваецца адна з мэтаў фестывалю прадставіць найбольш поўную панараму найноўшых мастацкіх тэндэнцый? Канешне. Тым больш, што гэты фестываль, як, дарэчы, і іншыя фестывалі беларускія, ён заўсёды мае вельмі шырокую не толькі геаграфію, але і шырокую мастацкую аўру. Бо там прадстаўлены тэатры драматычныя, музычныя, там паказваюцца і мюзіклы, і рок-оперы, пластычныя спектаклі. Тэатры лялек прывозяць свае спектаклі. Сёлета, дарэчы, вялікая колькасць яшчэ і спектакляў для дзяцей і юнацтва. І гэта таксама асаблівасць. А сёлетняй праграмы якія спектаклі вы бы вылучылі? Я думаю, што мяне ўсё зацікавіла абсалютна. Але ў першую чаргу, канешне, вельмі хочацца заўсёды, калі прыязджаеш на такі фестываль, паглядзець, што зрабіў сёлета яшчэ і сам тэатр, што зрабіў Брэст. І ў якім кірунку яны рухаюцца. Менавіта вось на фоне ўсяго астатняга. Акрамя ўласна саміх паказаў, што яшчэ адбываецца падчас форуму? На форуме заўсёды ідуць абмеркаванні. Вось гэта, дарэчы, вельмі важна, таму што запрашаюцца крытыкі, і заўсёды ідуць зранку абмеркаванні тых спектакляў, якія былі учора. На гэтыя абмеркаванні прыходзяць і самі трупы, якія паказвалі, і артысты брэсцкіх тэатраў, і журналісты. Потым гэтыя матэрыялы трапляюць дзесьці ў прэсу і гэтак далей. І гэта таксама фарміруе густ. Многія тэатральныя форумы зараз адмаўляюцца ад конкурснай праграмы. «Белая вежа» прытрымліваецца сваіх традыцый. Як вы лічыце, што конкурс дае тэатральным калектывам? На такія фестывалі такога ўзроўню запрашаюцца ўжо спектаклі, якія прайшлі ўжо папярэдні адбор, і сапраўды гэта лепшыя спектаклі. Але для тэатраў, якія прыязджаюць, бывае вельмі важна атрымаць не проста нейкую паперку, а вось гэтае, што называецца, матэрыялізаванае прызнанне, тое, што яны прывезлі штосьці добрае. Дзякую і да сустрэчы на «Белай вежы». На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!